Непераможные, вздымайте ваши руки, идите за нами, почуйте наши руки, мы новые хвали, не стремаем принуки, это наше поколение, в учні нашей науки. Починаємо совіще! Za białoruską muzyką pojechała, bo w Mińsku jej słuchać nie zawsze jest możliwość w takim, z taką jakością i w takiej atmosferze. НРМ заборонены в Беларуси гурт. Нейрадюбель заборонены в Беларуси гурт. Палац 2, может 3 песни в лепшым выпадку. Раста, это ввогуле не формат, тому не крутится. Бен в Беларуси не крутится, Стена не крутится. Крамбамбуля одна песня. Товарищ Маузер абсолютно заборонены гурт, причем забороненные концерты, нават згадки про его. В Басовищах это фестиваль не просто белорусской музыки, а такой белорусской сучасной забороненной в Беларуси музыки. Шмат беларусаў ведаюць пра Басовішча, пішуць пра тое, як яны сюды прыязджалі, як адпачываюць. Ну, на форуме, у дзённіках, у блогах. Приехал отчуть таких же людей, то почуть, погутарить с такими людьми по духу. Про політичну ситуацію ведаеце ў стране. Ось. І хочацца, напрыклад, тут побачыць таких же людей, з ними пагутарыць. Моих знакомых шмат, як хотели сюда приехать, але у нас в республике такой стан, что как выехать за мяжу, потребен у паспорте, вы ведаете, штамп в паспорте. Ось. У них нема такого штампа. А штамп то гроши стоит поставить. Починаємо совіще! Ну, вже лепш. Передусім так, сьогодні день радіорації, тому я запрошую директора радіорації. Поміж нами ось такий мужик Віктор, директор радіорації. Прыгнали Басовішча. Беларуская радиорация присвячае свой концерт для вас. Вы пачуеце лепшыя рок-гурты Беларусі, пачуеце музыку без границ и без цензуры. Так як беларуская радиорация — это слово без цензуры. Так само нас чуюць у жывым эфіры наши слухачы на хвалах 105,5 FM. И jeszcze одно. Мы подрыхтовали для интернаутов и белорусов свету живую трансляцию у интернет на www.racja.com. Жадаем им доброго приема, а вам жадаем доброго настрою, радости, доброй забавы вам. Усього вам найлепшого. Аборигенем с улица Джамбо, Джамбо, конец, куда матета. Идешь со мной, мы с тобой. Идешь со мной, Джамбо, Хуана. Идешь со мной, ой, ой. Идешь со мной, ой, ой. Идешь со мной. Идем со мной, ой, ой, коли ты идешь, идем со мной, сам с тобой мне ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла, ша-ла-ла, ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла-ла, ша-ла-ла, ша-ла-ла. На Беларусі амаль што ніхто не ведае з моладзі пра Басовішча, толькі тая свядомая частка, якая цікавіцца ўвогуле усім беларускім. А так, асноўныя людзі, там, гэтая маса, яна не ведае, нават не хоча ведаць. Басовішча, прывітанне вам, дражэнькія. Прывітанне Басовішча. Калі ласка, да сюды к нам. Мы пачнем з песні про нашу любимую нацию грузинскую. У ёй мы выкарысталі словы сучаснага гімна беларускага, а таксама сапраўднага
беларуская гімна пагоні. Мы белорусы. Белорусы мирные люди, сердцем данной родной земли. Богом клянусь, усё у нас будет, бо засталіся якими бы. Ja jestem Białorusinką. Dla mnie hasło żywie Białoruś. Rozumiem każde słowo, bardzo drogie jest dla mnie. Niesamowite, no na co dzień nie mam jakichś kontaktów z Białorusinami. Tutaj mogę, prawda, przeżyć to coś na co nie mam szansy tam u siebie, prawda? Dajże mnie zastawaться syna. Mam taki niepokój, taki lęk, że jak się zjawi telewizja, czyli my, razem z nami pojawi się komercja w pewnym momencie. A chciałabym to uchronić, bo to bardzo sympatyczna impreza jest. Tak naprawdę bardzo się niewiele zmienia tak przez ostatnie lata. Ми на шапки купали так само, серце з родную сторонку шились. Ай-яй-яй, в нашей белорусской погоне не разбить, не стрымать, не спынить. Мне давялося быць на першых басовішчах, а яны былі вельмі не у параўнанні з сённяшнім днём не шматлюдна, это быў толькі пачатак, але прыемна тое, што беларуская рок-музыка, якая толькі нараджалася ў той час, была падтрымана, заўважана арганізатарамі гэтага басовішча, якія змаглі ўбачыць у гэтым перспектыву.